Одна з альтанак гарадскога парка культуры і адпачынку ператварылася ў сапраўдны філіял дзіцячай бібліятэкі. Галоўнае месца на паліцах адведзена пад дзіцячыя кнігі. Побач цацкі і куфр са скруткамі. Антураж не выпадковы. Першае падарожжа літаратурнай альтанкі ў краіну казак, а першыя вандроўцы – дзеці, адпачываючыя ў летніх прышкольных лагерах. Важно и значно, что литературная альтанка открывает свои двери, открывается как раз у год малой родимы. Конечно, первая наша мета – это познакомить наших деток с письменниками Берастейшчыны, с их казками, с их дорогами дзяцінства. Паэт і празаік Георгій Тамашевич прачытаў дзецям свае першыя вершы, якія пісаў, будучы яшчэ школьнікам. А пісьменніца Зінаіда Дудзюк расказала хлопчыкам і дзяўчынкам купальскую казку і пазнаёміла са сваімі кнігамі. Дарэчы, твораў менавіта беларускіх аўтараў на паліцах было нямала. Новый проект областного отделения Союза письменников литературную альтанку активно падтрымала Центральная городская дзіцячая библиотека. Яе супрацоўнікі адзначаюць, у летний перыяд дзеці найбольш актыўныя чытачы, а подобные сустрэчы падштурхоўваюць іх до новых знаёмстваў с книгами. Я думаю, ребятам, юным читателям будет очень интересно принимать участие, знакомиться с новыми писателями, с авторами новыми, может от кого-то получить автограф, пожать руку настоящему писателю. Это особенно запоминается. И когда ребята знают, вот, что они познакомились с писателем, что они с ними разговаривали, они наиболее активно начинают читать книги именно этого писателя. Чакалі дзяцей не толькі расказы пісьменнікаў, але і віктарыны, загадкі, а таксама гульня, якая з каманд хутчэй знойдзе кнігі па вытрымках з іх. Понравилось разлаживать книжки, где надо было смотреть там по книжке, и угадывать надо было, где разлаживать и угадывать. Я люблю читать книжку «Мишкина каша», про разные другие еще истории, там, где рассказывается. Стихи еще люблю читать, потому что там познаем, что происходит, учимся дружить. У планах літаратурнай альтанкі творчыя сустрэчы не толькі для дзяцей, але і для дарослых. У перспектыве запрашаць на іх, акрамя пісьменнікаў Брэшчыны, будуць таксама музыкантаў і мастакоў. Людмила Салзина, Тыгран Акапян, телерадиокомпания «Брест».